У цэнтры ўвагі інтэграцыя традыцый і лічбавых тэхналогій у сучаснай педагогіцы. Праект «Адукацыя і культура без межаў» сабраў вядучых экспертаў, маладых навукоўцаў і студэнтаў з Беларусі і Китая. ГДУ, як паўнапраўны член універсітэта шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва, стаў ключавым звяном міжнароднага адукацыйнага марафону. Спецыялісты абмяркоўваюць крос-культурную спецыфіку дыстанцыйнага навучання і новыя падыходы да падрыхтоўкі кадраў. Наш университет вместе с рядом других вузов Республики Беларусь в недавнем прошлом присоединился к университету ШОС. Мы являемся одним из основных его членов. С 18 мая по 29 мая проходит неделя образования и культуры стран-участников ШОС. Эта неделя включает как образовательные мероприятия, так и научные семинары, конференции, в рамках которых участники, педагоги, студенты, магистранты, аспиранты из стран ШОС. Удзельнікі прааналізавалі практычныя пытанні ад спецыфікі музычнай адукацыі да прафілактыкі булінгу ў школах. Свае напрацоўкі прадставілі як беларускія навукоўцы, так і даследчыкі з Інстытута Канфуцыя. Прамая трансляцыя дазволіла падключыцца да абмеркавання калегам з іншых краін. Сегодня наш университет принимает эстафету недели науки и образования участников ШОС. И сегодня мы хотим выстроить настоящие мосты, мосты культуры, мосты науки. И сегодня мы будем говорить об особенностях исследований в Беларуси и в Китае. Как белорусские, так и китайские участники представят результаты своих исследований. Но при этом мы транслируем нашу конференцию на все страны-участники университета ШОС. Вынікам сустрэчы стане пакет прапаноў па развіцці міжуніверсітэцкага ўзаемадзеяння. Эксперты ўпэўнены, такія прамыя кантакты – падмурак для стварэння адзінай адукацыйнай прасторы без межаў.